У 60-х фолк-адраджэнне ахапіла амаль усю планету. Музыкі з розных кутоў свету адначасова сталі звяртацца да музычнай спадчыны сваіх краін, сваіх продкаў. Гэта моцная хваля назаўжды змяніла і саму музыку, і наша ўяўленне пра яе. І сёння мы з вамі слухаем адных з самых яскравых прадстаўнікоў гэтага руху ў Ірландыі гурт Chieftains. Перакладаецца Chieftains як правадары. Амаль са сваіх першых альбомаў яны абралі новы падыход для выканання народнай музыкі. У піку ўжо існуючым калектывам яны вырашылі аранжыраваць народныя спевы і матывы. Такое крэда, традыцыйная музыка, але наватарская па духу, адразу выдвінула іх у першыя шэрагі на музычнай ірландскай сцэне. У 60-х, 70-х яны не давалі назвы сваім альбомам, яны выходзілі проста пад лічбамі. Chieftains 1, Chieftains 2 і так далей. Усё змянілася ў 79-м годзе з выхадам 9-го альбома. Вось бачыце, тут каля лічбы з'явілася і назва. Звязана гэта было з тым, што гурт пакінулі двое заснавальніка, крыху мяняўся падыход і мянялася музыка. А яшчэ адзін разварот чакаў гурт, калі яны вырашылі запрашаць да супрацы знакамітых вакалістаў. Такой першай ластаўкай стаў альбом 88-го года з каралём ірландскага соула Ванам Моррысонам. І ўсе 90-е і нулявыя яны прысвяцілі гэткім музычным калабам. Нават уявіць цяжка, з якой колькасцю музыкаў яны перайгралі. Тут і Стінг, і Мік Джаггер, Шэнайт О'Коннар, Джоні Мітчел, Рэй Кудер, Элвіс Кастэла, Лучана Павароці. Я мушу спыніцца, таму што можна пералічваць бясконца. Апошні іх рэліз, альбом 12-го года, супраца з амерыканскімі музыкамі. Калі ў 79-м годзе гурт пакінулі два яго стваральніка, адзіным кіраўніком застаўся Пэдзі Малоўні, сёння легендарная асоба ў музычным свеце. У гурце ён граў на ірландскай дудзе. Але ў 21-м годзе Пэдзі Малоўні пайшоў жыцця. Скончылася адна старонка, і будзем спадзявацца, што пачнецца і іншая. І сёння мы з вамі слухаем трэк, які перакладаецца з гельскай, а то бок з кельскай, як «Traveling Through Blarney».